Калі здавалася, што ўсіх і ўся разбілі і ўжо апанавалі сітуацыю, адбываецца аб'яднанне трох штабоў, магчыма, найбольш рэйтынгавых кандыдатаў вакол Святланы Ціхановскай. Камусьці гэта дае новую надзею, а камусьці дадае галаўнога болю. Вітаю вас, гэта Белсат Зум, для вас працуе Ігор Кулей. У нашым сённяшнім выданні вы пабачыце. Наступствы аб'яднання штабаў пракаментуе Анатоль Лябедзька. Журналіста схапілі ў семярых, зламалі нос, а ў Міністэрстве ўнутраных справаў кажа, што ён сам вінаваты, бо супраціўляўся. Атака дзяржавы на свабоду слова падчас асвятлення пратэстаў. Каментар ад Беларускай асацыяцыі журналістаў. Пракаментаваць аб'яднанне штабу мы папрасілі палітыка Анатоля Лябедзьку, які сам неаднаразова удзельнічаў у розных кааліцыях і аб'яднаннях у часы, калі ўзначальваў партыю АГП. Спадар Анатолій, добрый дзень. Вітаю. Вось, я думаю, што вы таксама бачылі, што адбылося сёння. Гэта, канешне, падзея дня. Тры штабы, магчыма, найбольш рэйтынгавых апанентаў Александру Лукашэнку аб'ядналіся. Вось вы, як палітык, які таксама вельмі шмат гадоў былі ў апазіцыі і рабілі розныя кааліцыі, дамаўляліся, як вы ўспрынялі тое, што сёння адбылося? Ну, па-першае, што патрэбна вітаць, гэта менавіта канфігурацыю удзельнікаў гэтай заявы. Якраз аб'ядналіся штабы трох палітычных цяжкавагавікоў, па-першае, а па-другое, тыя, хто падчас гэтай прэзідэнцкай кампаніі з'яўляюцца рэальнай альтэрнатывай Александру Лукашэнку. Таму канфігурацыя выклікае пазітыўныя эмоцыі і пачуцці. Па-другое, менавіта вот гэты крок, ён выглядае абсалютна лагічным і пазітыўным для вялікай колькасці выбарцаў, якія сочаць за прэзідэнцкай кампаніяй. Сам факт. Людзі гэтага чакалі, людзі хочуць бачыць аб'яднанне, і гэта штабы засведчылі дастаткова своечасова, і гэта таксама ім у плюс. Трэцяе. Я думаю, што гэта ўсё ж такі першы крок такой палітычнай інтэграцыі. Заяўлена прадэклараваны прынцыпы. І гэта таксама можна вітаць. Па нейкіх пунктах можна весці палітычны дыялог ці спрэчку, там не ўсё выглядае бясспрэчна. Але гэта падкрэслівае толькі першы крок. Зараз шмат будзе залежыць ад таго, а ці будзе наступная там прэсавая канферэнцыя, на якой будзе прэзентацыя плана супольных дзеянняў. Вот гэта якраз застаецца актуальным, на гэта ёсць попыт і ёсць чаканне ў грамадстве. Таксама хочу вас запытацца, бо сам не магу таксама узгадаць гэтага. Ці на вашай памяці былі вось падчас кампаніі калі-небудзь такія гучныя аб'яднанні розных штабоў? Былі, канешне, я памятаю, аб'яднанні да таго, як пачынаўся выбарчы працэс, але ў момант, калі пачыналася кампанія, хіба я нават і ўзгадаць не магу. Ну, вы самі адказалі на гэтае пытанне. Канешне ж, кансалідацыі, аб'яднанні былі, я б сказаў бы, на больш высокім нават узроўні інтэграцыі, таму што гэта першая, відаць, кампанія, калі ў ёй не удзельнічае адзіны кандыдат ад аб'яднаных дэмакратычных сілаў і з праеўрапейскай, еўраатлантычнай арыентацыі. Але кампаніі, напрыклад, Ганчаріка, Міленкевіча, там гэта інтэграцыя была дасягнута яшчэ напярэдні, да самой кампаніі. І тады адзіны штаб, ён утвараўся якраз прадстаўнікоў розных палітычных сілаў, накірункаў, і гэтую працу рабілі як хатняе заданне яшчэ да самой кампаніі. Зараз кампанія пачыналася з пункту гледжання аб'яднання навогул сціпла, і я вот скажу, як яшчэ і кіраўнік Цэнтра еўрапейскі дыялог, мы правялі адносна недавно першае мерапрыемства, на якое запрасілі ўпершыню прадстаўнікоў, там, правда, было 4 штабы, яшчэ быў прадстаўнік ад чэрашні. Яны навогул упершыню вот публічна сабраліся разам. Но mieux tard que jamais, лепей пазней, чым ніколі, кажуць французы, таму трэба гэта вітаць.
і асабліва вось зараз у такі крытычны момант, калі ўлада пасля рэгістрацыі, відаць, паднялі ў Чырвоным доме келіх шампанскага, яны лічаць, што яны там разграмілі вось штабы, бабарыкі і цапкалы. А яны зараз гавораць: не, мы працягваем нашу дзейнасць. І было б вельмі добра, якія зараз ёсць чаканні, каб гэта аб'яднанне ўсё ж такі адбылося вакол адзінага застаўшысяга альтэрнатыўнага кандыдата, менавіта кандыдаткі Святланы Ціхановскай. Вось яна на сённяшні дзень мусіць стаць спікерам гэтага пратэста і гэтых пераменаў. І апошняе пытанне. Усё ж такі большасць з гэтых 25 год кіравання Александра Лукашэнкі беларуская палітыка была здамінаваная мужчынамі, і лідарамі партыяў заўсёды з'яўляліся мужчыны. І тут мы бачым вось гэтыя тры жаночыя твары, хоць Вераніка Цапкала, канешне, толькі жонка свайго мужа, але ўсё роўна яна ўвайшла ў гэтую кампанію і актыўна праводзіць разам з ім гэтую выбарчую кампанію. Тут Марыя Калеснікава, Святлана Ціхановская. Вось як ставіцеся да таго, што жаночыя твары прыходзяць у палітыку і займаюць першыя ролі ў ёй? Ну, першая рэфлексія, конечно, супер. Я сам у палітычнай дзейнасці шмат працаваў з мужчынамі і жанчынамі, і скажу, што тут няма абсалютна ніякай перавагі, ты мужчына ці жанчына. У цябе ёсць нейкія якасці прафесійныя, і ты іх дэманструеш, ты іх праяўляеш. Мне падаецца, што зараз пытанне не ў тым, мужчына ты ці жанчына, а пытанне якраз у тым, каб гэтыя людзі не былі, хто прэтэндуе на нешта ў беларускай палітыцы, каб яны не былі хворыя на ўладу. Вось гэта праблема. А тое, што ў беларускай палітыкі ўсё больш і больш жаночы твар, я б гэта толькі вітаў. Я сам быў адзін з тых, хто рабіў пэўныя намаганні, напрыклад, каб адзіным кандыдатам ад дэмакратычных сілаў была, напрыклад, Святлана Калінкіна. Это вот моя палітычная сімпатыя да гэтай выбарчай кампаніі. Таму для мяне гэта абсалютна гарманічна, лагічна, і я гэта вітаю. І гатовы як валанцёр працаваць на тую ж самую Святлану Ціхановскую, таму што з ёй сёння звязаны многія чаканні і спадзяванні ў Беларусі. Дзякую вам вялікі за гэты каментар разгорнуты. Добрага вам дня. Вам таксама. Всего лепшага. Ці вераць беларусы ў магчымасць палітычных пераменаў у нашай краіне? І калі так, то якім чынам яны маглі б адбыцца? Адказы жыхароў Віцебску. Верю, что они отбудутся. Может быть, не в этот раз, к сожалению. Яны адбудуцца праз выборы ці Неким другим образом. Честно сказать, я не особо верю в какие-то либо изменения. Верю ничего. Почему? Я старый человек уже. Как было, так и будет. Сначала должна произойти смена власти. Надоело этот пиночетовский режим. Старые прикаретники, выжившие из ума. Хочется чего-то нового. Как Бог даст, так и будет. Все будет добро. У нас все хорошо, храмы стоят. Я думаю, что ничего не отбудет, все будет по-прежнему. Честно говоря, мне очень хочется верить, что все-таки что-то изменится. Я вижу, сколько люди стараются и делают для этого. И поэтому на данный момент, хочется в это верить. На самом деле, очень сложно, живя в нашем государстве, верить в лучшее и что человек так спокойно отдаст власть. Президент поменяется? Думаю, нет. Нас устраивает. Я в это не верю, что они отбудутся, а будут они, не будут перемены. Может и будут, кто их знает. Я думаю, что нужно выходить и доказывать делом. То есть нужно бороться за свои права, за свободу. И все, что мы сможем сделать, мы выйдем и сделаем. Я думаю, что люди поднимутся, и я сам с удовольствием хотел бы больших перемен, и тоже все сделает то, что от меня зависит, как от гражданина Беларуси, чтобы были перемены. Потому что гонения бесконечные. Вот. Свободы слова нету, прав нету. Через выборы, наверное, тяжело будет. А як туди? Даже не знаю. Дякую вам. Не могу вам сказать, как, но должно что-то измениться у нас в лучшую сторону. Накінуліся 6 на 1. Адным ударам зламалі
Нос скруцілі, кінулі ў бус, апранулі кайданкі, кроў залівала падлогу, але ніхто не прыйшоў на дапамогу. Вы думаеце, што такім чынам у Беларусі затрымлівалі нейкага небяспечна крымінальнага аўтарытэта? Але не, калі днямі ў Лідзе адбывалася крымінальная сходка, магчыма, найбуйнейшая ад 90-х гадоў Беларусі, то міліцыя прыехала не адразу, хоць у жылых кварталах Ліды махаліся нажамі адразу 20 асобаў. І мяркуючы па тым відэо, якое пазней паказала МУС, нікому насы з іх не ламалі. Гаворка тут вядзецца пра затрыманне журналіста Радыё Свабода Антона Трафімовіча. Пра гэтае затрыманне, уласна, ён сам зараз з намі распавядзе. Антон, добрага дня. Добрый дзень. Ну, вось усе ўжо пабачылі ў інтэрнэце гэтыя падзеі і тое, што адбывалася, рэакцыю пэўную таксама з боку Міністэрства ўнутраных справаў, але хочацца з першай крыніцы пачуць, што адбывалася учора пасля таго, як вы выйшлі з эфіру, таму што мы чулі ваш голас, а пазней вы замяніліся з калегай. Што адбывалася пасля гэтага? Так, мы знаходзіліся, ну, я знаходзіўся на той час на вуліцы Мяснікова, і там ужо людзі амаль усе разышліся, і міліцыя, і АМАП, якія былі, і затрымлівалі людзей у нашай жывой трансляцыі, яны таксама сышлі. Ну, і там было амаль пуста. Вось. І я разам яшчэ з калегай, з Белапан, з Віолеттай Саўчыц выйшаў з вуліцы Мяснікова на Немігу, і проста з ніадкуль я нават не паспеў заўважыць, як до нас пад'ехаў бусік. Ну, вось падляцела некалькі чалавек у цывільным, і сярод іх было 2 мапаўцы, і прынамсі 3-4 чалавекі круцілі мяне, і 2 чалавекі Віолетту затрымалі. Вось, мяне рукі за спіну адразу засунулі і сціснулі. Потым адкульсьці, ну, вось я гэтага нават не памятаю, прыляцеў удар па галаве, і там, ну, літаральна, не, может, 10 метраў было дайсці да гэтага мікрааўтобуса. Я просто бачу, што мне з носу кроў цячэ. Нас ніхто не прадстаўляўся, нічога не пыталі, просто вось пад рукі і ў гэты бус закінулі. Там былі сядзенні, але нас, ну, вось мяне на падлогу кінулі, пасадзілі на калені, рукі за спіну завялі і кайданкі апранулі. І все, бок дзесьці паўгадзіны ездзілі, вось так, ну, мне з носу цячэ кроў, я не разумею, што адбываецца. Вось не было паўнакамераў, таму і такое жорсткае брутальнае затрыманне, але ўжо ў самім бусіку, навошта на вас было апранаць кайданкі? Вы супраціўляліся? Вы што, небяспечны рэцыдывіст? Вось у гэтым таксама маё пытанне было, я не разумеў, таму што вось 2 чалавекі, 2 журналісты, я не супраціўляўся ніяк, я нават, калі б хацеў, я не мог супраціўляцца, таму што там былі такія, ну, здаравенныя мужыкі, што, ну, нават супраць аднаго я, ну, не наважыўся нешта рабіць. Вось, і гэта выключна нейкі, ну, псіхалагічны ціск быў, таму што лагічна патлумачыць неабходнасць вось гэтых кайданкоў, ну, ніяк нельга. Вось. І як тое, што, навошта, калі там было шмат месцаў, навошта было ехаць скручаным на каленях у той час, як, ну, просто з мяне цячэ кроў. Ну, і зноў жа, ну, вось яны проста падкрэслівалі неяк сваю ўладу гэтую ўвесь час. Калі з мяне, ну, у мяне вісела гэтае пасведчанне журналісцкае, вось, яго ўзялі, каб перапісаць звесткі, яно было крыві. Вось, і адзін з гэтых людзей узяў проста аб футболку маю, вось, кроў гэтую выцер і перадаў далей. Вось. Потым, калі нас прывезлі ў РАУС, яны, ну, напэўна, захацелі, каб не было такой непрыгожай крывавай карцінкі, вось, прымусілі мяне памыць твар, але гэта было ў кабінеце. Там, ну, не было куды гэту воду зліваць. І гэты чалавек кажа, ну, просто сабе на штаны. Типа не на падлогу не. Ты сабе на штаны змывай кроў. Вы памятаеце таксама гісторыю падобную з журналістам Тутбая па прозвішчу Дабравольскі, якому таксама разбілі нос у судзе, і вы ведаеце, што гісторыя нічым не скончылася. Праверка паказала, што ўсё было законна. Я не здзіўлюся, калі кажа тут, што таксама я вінаваты ў тым, што ў мяне разбіты нос, мне пералом носу, швы ўчора накладвалі таксама, таму што там слізістая парвалася у перагародцы у носе. Вось. І гэта
сёння ўжо быў адказ МУСа, ну, першы каментар менскай міліцыі, вось, дзе сцвярджаецца, што я аказаў супрацьдзеянне супрацоўніка міліцыі. Хаця тое, што гэта, па-першае, супрацьдзеяння не было, па-другое, тое, што гэта супрацоўнікі міліцыі, я даведаўся праз паўгадзіны, калі нас прывезлі ўжо ў РАУС. Вось, а дагэтуль мне ніхто нічога ўвогуле не сказаў. Вось, і калі нават можна і што затрыманне праводзілася журналістаў, але ну, навошта выкарыстоўваць вось гэтую сілу і ну, гэта ну, не ведаю. Мне просто я не ведаю, што просто на гэта такое сказаць. Нейкім чынам гэта на вас падзейнічала, я не ведаю, будзеце больш асцярожнымі на наступных стрымах, будзеце ўвогуле праводзіць стрымы? Мэта гэтага дакладна было запалохаць, але ну, як журналіст я не магу не выконваць сваю працу. Вось, ну, гэта частка працы асвятленне у тым ліку вулічных нейкіх акцый, вулічных пратэстаў, таго, што адбываецца ў краіне. І ну, пакуль ну, будзем граць яшчэ, канечне, з кіраўніцтвам, але ну, дзейнасць сваю журналістку ніякім чынам ну, я просто не могу уявить, як можна больш рабіць ой, як гэта сказали? Вы маеце на увазе больш бяспечна? Да, што я не могу уявіць, як можна больш бяспечна себе паводзіць, таму што там з боку ні майго, ні іншых журналістаў не было ніякіх парушэнняў. Вось, мы абсалютна нічога не рабілі, акрамя таго, што фіксавалі падзеі на вуліцы. Вось, і парушэння з нашага боку, ну, нават блізка не магло быць. Вось, гэта выключна пытанне да сілавых органаў. Ну, то, як яны абыходзяцца і не толькі з журналістамі, журналісты, вось, ну, сярод іншых людзей, якіх таксама затрымліваюць без ніякіх прад'яўленняў і нават фармальнага прадстаўлення. Людзі ў цывільным асабліва. Антон, дзякуй вялікі за гэтую размову. Зычу вам здароўя і таксама поспехаў у змаганні за свае правы. Добрага вам дня. У кагосьці ўсё роўна могуць застацца сумневы. Журналісты схапілі выпадкова, проста пабачылі, што ён вяртаецца з акцыі, пад'ехалі і ўзялі. Але свет не без добрых людзей, і ў рэдакцыю Радыё Свабода даслалі аўдыёзапіс з перамовамі праваахоўнікаў, які якраз яскрава сведчаць пра тое, што журналістаў Радыё Свабоды пільнавалі, за імі сачылі і іх бралі адмыслова. 02 Адамова. Картинки Радио Свободы в эфире нет. Связи. Ой. 7-3, дай привязку по корреспонденту. Корреспонденты стоят, перекресток независимости будет переходить на сторону МВД. Трывогу за сітуацыю са свабодай слова ў Беларусі выклікае не толькі затрыманне журналіста Радыё Свабода Антона Трафімовіча, але і затрыманне іншых журналістаў, у тым ліку маіх калегаў па Белсаце. Нашы стрымы вельмі часта мэтанакіравана перарываюцца супрацоўнікамі у пагонах. Да таго ж, чыноўнікі ўжо пачалі выстаўляць папярэджанні недзяржаўным СМІ. Усё гэта абмяркуем зараз з юрыстам і намеснікам старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Олегам Агеевым. Гаспадар Олег, добрый день. Вітаю вас. Апошнімі днямі мы назіраем тое, што ў Беларусі затрымліваюць журналістаў, нягледзячы на тое, што яны носяць жылеты з надпісамі «Прэса», а на журналістаў, якія вядуць стрымы, нават адбываецца мэтанакіраванае паляванне. Папросту вось пад'язджае бус, і людзей, якія вядуць стрым, да іх падыходзяць людзі ў пагонах, яны ведаюць, што гэта стрымеры, што гэта журналісты, якія выконваюць абавязкі свае працоўныя. Яны паказваюць журналісцкія пасведчанні, але нягледзячы на гэта іх усё роўна пакуюць у гэтыя бусікі. Ці няма тут парушэння нават беларускіх законаў? Безумоўна, ёсць парушэнне. По нашаму заканадаўству, нават беларускаму заканадаўству, журналіст мае права знаходзіцца ў месцах правядзення масавых мерапрыемстваў і перадаваць адтуль інфармацыю. І, безумоўна, тая колькасць журналістаў, якія былі затрыманы апошнім часам, гэта сведчыць аб тым, што менавіта на журналістаў зараз акцэнтуецца ўвага праваахоўных органаў. Баш ужо двойчы рабіў заявы, і сёння, дарэчы, выйдзе трэцяя заява з патрабаваннем спыніць пераслед журналістаў за выкананне імі прафесійнай працы.
Чаму адбываецца паляванне менавіта на журналістаў? Парушэнне вось такое грубае закону з боку людзей, якія прызваныя гэты закон абараняць? Ну, па-першае, гэта адбываецца падчас усіх масавых мерапрыемстваў, калі яны пачынаюць быць сапраўды масавымі. Мы не першы год назіраем, што менавіта на журналістаў пачынаецца, ну, як вы кажаце, паляванне. Мне падаецца, што гэта робіцца для таго, каб не было бачна размаху гэтай і масавасці гэтага пратэсту. Нават калі адбываліся невялічкія, але раней, калі у нас была магчымасць сустракацца з кіраўніцтвам Міністэрства ўнутраных спраў, нават я пытаўся ў іх, ці праўда, што ёсць такі перад тым, як пачынаецца гвалтоўнае затрыманне удзельнікаў акцый, ці ёсць такая каманда, ну, як кажуць журналісты, чулі яе праз гэтыя мікрафоны, не мікрафоны, а радыёстанцыі у міліцыянтаў, схаваць карцінку. Вось схаваць карцінку мне паведамілі ў МУС, што такога ніколі не адбывалася, але ж на практыке мы бачым, што перад масавым гвалтоўным затрыманнем удзельнікаў затрымліваюцца журналісты. І гэта адбываецца не толькі ў Мінску. На жаль, і ў іншых гарадах Беларусі адбываецца літаральна тое ж самае. Так, можна ўзгадаць тут прыклад Ганцевічаў, дзе таксама падчас стрэму журналістаў вельмі брутальна затрымалі. Адзін з іх пазней нават патрапіў на 15 сотняў. Так, я з вами згодны. Адзінае, на што б я дадаў, яшчэ звярнуў бы ўвагу, што складана бараніць журналістаў выключна прававымі захадамі ў беларускай праваахоўнай сістэме. Мы бачым, што журналістаў, затрыманых падчас нават наўпроставых эфірах, дзе бачна, што яны не парушалі заканадаўства, што яны выконвалі працу журналістаў. І бачна, як атрымлівалася гэтае гвалтоўнае затрыманне. На суды на гэта не звяртаюць увагу. Падчас шматлікіх працэсаў і ў минулыя гады, калі мы патрабавалі, каб суд паглядзеў падчас разгляду такой працы, бо журналісты ўжо складаюць пратаколы па артыкуле 23-34, іх вінаваціць ва ўдзелу ў масавых мерапрыемствах, нібыта яны былі ўдзельнікамі, а не журналістамі. І калі мы бачым на відэа, што выключна журналісцкая праца была ў кадры, і ніяк журналіст не ўдзельнічаў, акрамя свайго статуса журналіста ў гэтай масавым мерапрыемстве, на жаль, суды ведуцца на паказанні міліцыянтаў, якія кажуць, што журналіст выкрикиваў лозунгі і перашкаджаў міліцыянтам затрымліваць удзельнікаў. Прыклад Ганцевіча літаральна ў тым, амаль там 30 хвілін глядзелі відэо ў судзе ў Баранавіцкім раёне, дзе было бачна, што міліцыянты хлусаць. Але ж, на жаль, суды кладуць паказанні міліцыянтаў у свае пастановы. Хочу яшчэ вярнуцца да ўчорашняй справы журналіста Радыё Свабода Антона Трафімовіча. Яго затрымалі ўжо пасля стрыму, калі ён зышоў з кадру, пад'ехала машына, яго схапілі адразу 7, як ён паведамляе, супрацоўнікаў. Яму паламалі нос, што пацверджана ўжо медычнымі даведкамі. Я думаю, што гэта беспрэцэдэнтная справа, ці ў гэтай сітуацыі Баш будзе таксама нейкім чынам рэагаваць? Так, безумоўна, мы знаходзімся ў кантакце з Антонам, ведаем, як зараз гэтая справа будзе развівацца, і ўсю неабходную дапамогу Антону мы акажам. Будзем спадзявацца, што вось гэта менавіта той прыклад, калі дзяржава павінна бараніць журналіста, і мы будзем патрабаваць, каб была ўзбуджана крымінальная справа у дачыненні тых, хто ажыццяўляў перашкоды ў працы журналістаў. Бо такі гвалт і такія пашкоджанні, якія зараз у Антона, сведчаць, што гэта ўжо нават не дысцыплінарная павінна быць адказнасць для гэтых супрацоўнікаў міліцыі, калі гэта сапраўды супрацоўнікі міліцыі, таму што там, як заўсёды, былі нейкія людзі ў цывільным. І будзем дамагацца таго, каб усё ж такі яны былі вінаватыя, прыцягнуты да крымінальнай адказнасці. Але я памятаю прыклад, хіба што гэта быў журналіст Тутбая з прозвішчам Дабравольскі, папраўце мяне, калі я памыляюся, якому таксама ў судзе разбілі нос, і гэта нічым не скончылася.
На жаль, гэта ж быў журналіст Тутбаю. Я памятаю, як ён у судзе пачаў, Добравольскі, так яго прозвішча было, ён пачаў весці, пачаў фіксаваць, як жа затрымліваюць у судзе удзельнікаў, не удзельнікаў, а гледачоў працэса, і яго сапраўды згвалтавалі, ужылі гвалт і потым вінавацілі ў тым, што ён не упарадкаваўся законным патрабаванням супрацоўнікаў міліцыі. Рызыка такая заўсёды ў Беларусі есть. Але ж трэба, я лічу, правы бараніць такім чынам, каб даказваць, што гэтае патрабаванне, нават калі яны былі, што яны не маюць ніякага дачынення да закона. І што тыя дзеянні, якія ажыццяўляюцца ў дачыненні журналістаў, калі яны выходзяць па-за законнае патрабаванне, за гэтае дзеянне павінны несці злачынцы адказнасць. Ведаеце, гэта вельмі узнёсла гучыць, павінны злачынцы несці адказнасць, але, на жаль, у Беларусі Феміда сляпая падвойна. Яна не проста разглядае справу не перадузята, але і не бачыць пэўных фактаў, не бачыць нейкіх пэўных доказаў. Спадар Олег, таксама яшчэ турбуе пэўная справа. Сёння раніцай стала вядома, што двум беларускім выданням «Наша Ніва» і «The Village» вынесенае папярэджанне ад Міністэрства інфармацыі. Вось за тое, што яны апублікавалі нібыта інфармацыю, якая скажае праўду. Вы можаце неяк гэта пракаментаваць? Гэта ціск на выданні, ці гэта сапраўды памылка гэтых выданняў? Па-першае, давайте удасканалім тэрміналогію. З таго, што я ведаю, вынесены былі патрабаванні Міністэрства інфармацыі, а не папярэджанні. У нас крыху змянілася заканадаўства, і да сродкаў масавай інфармацыі, да онлайн для сеткавых выданняў Міністэрства інфармацыі можа выносіць патрабаванне. Тут тэрміналогія яшчэ тое, сутнасць яна не моцна змяняе, таму што паўторнае цягам года патрабаванне Міністэрства інфармацыі можа цягнуць за сабой блакаванне рэсурсаў у пазасудовым парадку. Таму такая, канешне, праблема ёсць, і тая інфармацыя, якая была распаўсюджана праз сродак масавай інфармацыі, безумоўна, яна павінна адпавядаць рэчаіснасці. Тут трэба будзе глядзець, якія будуць наступствы для абедзвюх рэдакцый, калі Міністэрства інфармацыі захоча працягнуць гэтую справу далей, ці будуць выносіцца нейкія іншыя патрабаванні, каб спыніць іх працу. Я лічу, што ўвогуле патрабаванне дзяржавы вось да рэдакцыі, яно павінна ісці заўсёды ў судовым парадку. Вось тая працэдура, якая прапісана зараз, калі паўнамоцтвы і па блакаванню рэсурса, і па папярэджанням онлайн-рэсурсаў Міністэрства інфармацыі выносіць ад свайго імя. Гэта фактычна сама працэдура, яна з'яўляецца, яна дае магчымасць парушаць правы і свабоды журналістаў і перашкаджаць працы рэдакцыі. Спадар Олег, але ж вы ведаеце, у Беларусі цяпер кожны чыноўнік, суддзя, нават Лідзія Ярмошына можа вынесці прысуд без суда аднаму, напрыклад, з прэтэндэнтаў у кандыдаты, зачытваючы проста ліст. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Добрага вам дня. Дзякую вам таксама. Да пабачэння. Гэта была апошняя на сёння тэма ў нашым Белсат-зуме. Для вас працаваў Ігар Кулей. Зычу вам добрага вечара, беражыце сябе і сваіх блізкіх і заставайцеся з Белсатам.